Вы глядзіце і слухаеце відэападкаст «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Калі Расія сфармавала асноўныя пастуляты сваёй гістарычнай прапаганды? Як беларусам процістаяць гэтай прапагандзе? І як рэагаваць на заявы экс-міністра замежных справаў Украіны, які назваў Магілёў, Гомель, Пінск і Берасце нашымі гістарычнымі землямі, за якія змагалася яшчэ Украінская Народная Рэспубліка? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з супрацоўнікам Інстытуту гісторыі Польскай акадэміі навук, доктарам гістарычных навук Александром Грушам. Добрый дзень, Александр. Добрый дзень, Сергей. Ну вось глядзіце, Радыё Свабода заснавала свой гістарычны YouTube-канал у 2023 годзе для таго, каб ва ўмовах гістарычнай прапаганды і распаўсюджвання расійскіх гістарычных наратываў даносіць да гледача і слухача пазіцыю прафесійных беларускіх гісторыкаў. Мы гаворым пра тое, што нават на этапе ідэалагічнай падрыхтоўкі да пачатку вайны, як памятаем, ва ўкраіне, у Расіі выкарыстоўвалі і працягваюць выкарыстоўваць цяпер свой спецыфічны погляд на гісторыю усходнеславянскіх народаў. І вот пытанне, калі наогул у Расіі пачала фармавацца іх версія, іх канцэпцыя гісторыі? Сергей, на самой справе гэта вельмі даўняя гісторыя. Гэты погляд сфарміраваўся не ў 21 стагоддзі, а не ў 20 стагоддзі, не нават не ў 19 і 18. Гэты погляд сягае да 15 стагоддзя. Калі ў 1492 годзе памёр кароль польскі і вялікі князь літоўскі Казімір, а ў вялікім княстве літоўскім узышоў на трон Александр Ягелончык, яго сын. У дыпламатычнай перапісцы, як бы сёння сказалі, вопытны палітык, маскоўскі гаспадар Іван III Васильевич стаў патрабаваць ад Александра, каб ён звяртаўся да яго не інакш, як да вялікага князя усія Русі і гаспадара усія Русі. Гэта быў спосаб прад'явіць прэтэнзіі, тэрытарыяльныя прэтэнзіі да рускіх зямель Вялікага княства Літоўскага. Дарэчы, трохі пазней, у канцы 15 стагоддзя, ён прамым тэкстам заявіў, што руская зямля Божай волёй спарадвеку з'яўляецца спадчынай яго продкаў. Гаворка ідзе пра рускую землю, у склад якой уваходзілі і Полацк, і Віцебск, і тэрыторыі гарады Падняпров'я, Задвіння, а таксама Кіеў, які з'яўляўся сімвалічнай сталіцай вось гэтай рускай зямлі. Вось якраз такі на рубежы 15 і 16 стагоддзя пачынаецца ідэалагічная барацьба паміж Вялікім княствам Літоўскім і Вялікім княствам Маскоўскім за гэтыя землі. Не толькі палітычная, шляхам зброі, не толькі дыпламатычная, але і ідэалагічная. Прычым, што я магу заўважыць? Варта заўважыць, што з пункту гледжання дасведчанасці, актыўнасці, разнастайнасці маскоўская ідэалогія трохі пераўзыходзіла ідэалогію Вялікага княства Літоўскага. Ну, калі я не памыляюся, Вялікае княства Літоўскае у асобе сваіх уласных ідэолагаў прапановала толькі адзін аргумент, якія даказвалі правы літоўскіх князёў на рускія землі. Гэта тое, што продкі сучасных вялікіх князёў літоўскіх вызвалілі будучыя беларускія і украінскія землі ад татарскага ярма, ад татарскіх баскакаў. У той жа час маскоўскія ідэалогіі прапановвалі самыя розныя версіі, якія б маглі быць падставай для валодання маскоўскімі гаспадарамі рускімі землямі Вялікага княства Літоўскага. Ну, пачнем з таго, што, напрыклад, родапачынальніка правячай дынастыі яны адносілі да прадстаўніка нізкага саслов'я. Была такая версія, што
гэты родапачынальнік нават служыў аднаму з вялікіх князёў маскоўскіх, збіраў даніну па даручэнню гэтага вялікага князя маскоўскага, дарэчы, у прыватнасці Юрія Данілавіча, абагаціўся на гэтай даніне і ўстанавіў уладу над гэтымі землямі. Дарэчы, вельмі часта у аматараў гісторыі Беларусі, Вялікага княства Літоўскага можна сустрэць спасылку на адзін літаратурны твор, згодна з якім літоўская дынастыя паходзіць ад полацкіх князёў. Ну, маўляў, пасля паходу Мсціслава Вялікага на Полацк з Полацка збег у Візантыю апошні полацкі князь Расціслав Рахвалодавіч, а потым праз пэўны час вільняне, жыхары Вільні, запрасілі да сабе на княжэнне двух яго сыноў Давіла і Маўколда. І вось ад гэтага Давіла пайшла дынастыя літоўскіх князёў. Дык вось трэба заўважыць, што гэта адна з тых версій, адзін з тых аргументаў, якія прапаноўвалі в 16 стагоддзі маскоўскія ідэолагі. Трэба сказаць, што вось гэта праблема, як фарміраваўся гэты погляд, як ён развіваўся, як ён пашыраўся, у тым ліку у даволі шырокія масы, гэта праблема яшчэ не вывучана, яна яшчэ чакае сваіх даследчыкаў, але трэба з упэўненасцю сказаць, што стрыжнем вось гэтага погляда, які лёг в аснову ідэалогіі, дзяржаўнай, экспансійнай ідэалогіі маскоўскай дзяржавы, былі тыя біялагемы, якія данёс у канцы 15 стагоддзя да Александра Ягелончыка Іван III Васильевич. Вось такі адказ у меня на ваше пытанне. Бачыце, я, калі рыхтаваўся да нашай гутаркі, я таксама паглядзеў, быў, калі не памыляюся, Міхалон Літвін пісаў пра норвы маскавітаў, наш лацінамоўны пісьменнік Вялікага княства Літоўскага. І от я звярнуў увагу, што это, здаецца, былі 40-е гады 16 стагоддзя, і ён пісаў, што ў Маскве усе людзі, ад малога да вялікага, ад баярына да смерда, все мараць пра Кіеў. Все апантаныя Кіевам ужо ў 16 стагоддзі былі. І от мы з вамі ў 21-м назіраем. Там, дарэчы, можна так сказаць, што, калі не памыляюся, Міхалон Літвін сказаў, што Кіеў для маскоўскага гаспадара, ён мілы яго сэрцу, і яго людзі таксама жадаюць валодаць Кіевам як сталіцай, былой сталіцай рускіх цароў. Гэта сапраўды сімвалічная сталіца рускіх зямель. Трэба сказаць, што Кіеў вельмі шанаваўся сярод і падданак вялікага князя Літоўскага. Многія знатныя, радавітыя людзі завяшчалі пахаваць сябе ў Кіеве, але на Кіеў паглядаў з іншага боку ўсходняй мяжы Вялікага княства Літоўскага таксама і маскоўскі гаспадар, і што трапна заўважыў Міхалон Літвін і яго людзі. Так. Ну і вось тады паўстае пытанне, як беларусам, у тым ліку беларускім гісторыкам, сёння процістаяць расійскай гістарычнай прапагандзе і ў Беларусі, і ў эміграцыі, бо гэта менавіта гістарычная прапаганда. Пра гэта вельмі шмат гаворыцца з тэлевізара адусюль. Як процістаяць? Каб процідзейнічаць расійскай прапагандзе, я бачу толькі два спосабы. Першы спосаб – гэта стварэнне антыпрапаганды. Гэта значыць той самай прапаганды, але з адваротным пасылам. Прапаганда мае як плюсы, так і мінусы. Галоўны плюс прапаганды заключаецца ў тым, што прапаганда ўздзейнічае на эмацыйную сферу чалавека. Гэта значыць, з'яўляецца важным, вельмі важным фактарам заахвочвання да калектыўных дзеянняў. Але ўсё ж такі ў прапаганды больш мінусаў, чым плюсаў.
першы мінус, галоўны мінус заключаецца ў тым, што прапаганда карыстаецца спрошчанымі, схематычнымі, стэрэатыпнымі тэзісамі і вобразамі, якія вельмі і вельмі лёгка абвяргаюцца. Для того, каб привести прыклад, я хотел бы звярнуцца до наших любимых літвіністаў, якіх мы абмяркоўвалі у мінулай перадачы. Яны сцвярджаюць, напрыклад, што Русь, гістарычная Русь, не мае ніякага дачынення да гісторыі Беларусі. З іх пункту гледжання назва Літва вельмі рана набыла характар палітоніма і вельмі рана замацавалася як палітонім за беларускімі землямі. Супярэчнасць вось такой канструкцыі заключаецца ў тым, што калі тая ці іншая назва набывае характар палітоніма, гэты палітонім пашыраецца на ўсю дзяржаву, на все часткі гэтай дзяржавы. Полацк і Смаленск, гэта Кіев, Валынь, гэта Падляшша і, нарэшце, любімая літвіністамі Жамойць. У такім выпадку ўзнікае пытанне, а ў чым унікальнасць імені Літва для Беларусі? Возьмем, напрыклад, яшчэ адну спрошчаную канструкцыю. Гэта тое, што ліцвіністы, зноў жа мы іх згадваем, таму што менавіта з іх вуснаў часцей за ўсё гэта і можна пачуць. Дык вось, згодна з імі, у Вялікім княстве Літоўскім панавала наша мова і наша культура. Звернемся да крыніц. Як называлася гэта мова? Яна называлася руская. Як называлася гэта культура? Яна называлася русчызна. Вспомнім вядомы верш ад Яна Казіміра Пашкевіча, які ён занатаваў на старонцы аднаго са спісаў статута Великого княства Литовского 1529 года. Польска квітнеет латиною, Литва квітнеет русчизною. Памятаеце, мы говорили, что Великое княство Литовское – гэта адзінства ў разнастайнасці ідэалогіі, культуры, мовы і гэтак далей. Дык вось, Ян Казімір Пашкевіч гэта ўсё выразіў у вобразнай форме. І яшчэ адзін мінус прапаганды, ён заключаецца у тым, што, прямо кажучы, прапаганда арыентуецца на людзей не зусім дасведчаных, не зусім адукаваных, людзей, якія пазбаўлены крытычнага мыслення. Такімі людзьмі вельмі лёгка можна маніпуляваць, але супрацоўнічаць з гэтымі людзьмі ў рамках творчых, стваральных, навуковых, грамадскіх, палітычных праектаў немагчыма. Таму, нягледзячы на тое, што прапаганда ўсё ж мае сілу, я б не рэкамендаваў яе выкарыстоўваць. Хаця, конечно, яна ўзнікае і існуе часта насуперак нашаму жаданню. Вось вы сказалі пра верш Яна Казіміра Пашкевіча, а ёсць яшчэ адзін прыклад, мне зараз згадаўся, вельмі яскравы, гэта статут 1588 году, калі Леў Сапега ў прадмове піша, что «А нам стыд своих прав не уметь, и которые своим уласным языком про вас писанное маем». А пасля у статуце говорится, что «А писарь земский по-руску мае выписы позвы листы писати». Так что, конечно, гэта і быў і прыклад патрыятызму мясцовага, але это тое, пра што вы гаварылі ў гэтым вершы Пашкевіча, што Літва квітнее русчызною. Добра, вот вы сказалі, калі не прапаганда, што не прапаганда, але калі не прапаганда, то што ўзамен, што тады рабіць беларускім і гісторыкам, і журналістам? Я прапаную рабіць стаўку на людзей, на групу людзей, якія не падвержаны прапагандзе, якія здольны крытычна ацэньваць тыя ці іншыя канструкцыі, разумовыя канструкцыі, якіх не задавальняюць спрошчаныя тэзісы і вобразы. Ведаеце, я уже давно про гэта думаю, нам не хапае гісторыі Беларусі. Аднатомнай, шматтомнай гісторыі Беларусі, якая б
у якой акцэнты былі б зроблены на актуалях сучаснага дня. Пра якія актуалі я вяду гаворку ў дадзеным выпадку. Па-першае, я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што русіны, продкі сучасных беларусаў, мелі вялізны патэнцыял для супрацоўніцтва і для ўзаемадзеяння з іншымі народамі. У выніку якога русіны маглі генерировать такія правілы і прынцыпы жыцця, якія давалі магчымасць для рэалізацыі і індывіда, і супольнасці. Пра гэта мы таксама ўжо гаварылі. Памятаеце, я узгадываў так званыя добрыя, вольныя хрысціянскія правы, якія пашырыліся ў Вялікім княстве літоўскім на працягу 15-га, далей і на першай паловы 16-го стагоддзя. Дык вось, все мы ведаем, напрыклад, уклад Францыска Скарыны ў беларускую культуры, але наўрад ці, на мой погляд, Скарына мог рэалізаваць свае намеры, калі ён не дзейнічаў у рамках вось гэтых праў. Я ўвогуле лічу, што гэтыя правы – гэта пачатак грамадзянскіх правоў нашых продкаў. Да і нашых, власна кажучы, калі мы лічым русінаў сваімі продкамі. Іншая справа, што гэтымі правамі карысталася толькі верхушкі грамадства, але ў гэтым і заключаецца заканамернасць узнікнення і пашырэння гэтых праў, калі яны пашыраюцца з верхушкі. Далей, я б звярнуў увагу таксама і на пануючыя пазіцыі рускай культуры ў Вялікім княстве літоўскім. Гэты факт відавочны. Ніхто яго не абверг, і гэта абвергнуць проста немагчыма. Афіцыйная камунікацыя ажыццяўлялася на рускай мове. Не толькі канцылярія Вялікага княства літоўскага, большасць дакументаў выдавала на рускай мове, але і іншыя рэгіянальныя цэнтры дзелавой пісьменнасці таксама выдавалі дакументы галоўным чынам на рускай мове. Вось гэта рушысна. І я не адмаўляю існавання уласна літоўскай культуры. Я бы, может быть, сказал так, что русская культура одна з пануючых культур, але в любым выпадку факт застаецца фактам, не гледзячы на тое, што, як я уже казаў, не аднойчы, не гледзячы на тое, што воля, палітычная воля стварэння Вялікага княства літоўскага належала Літве, але культура, якая запанавала ў межах, палітычных межах Вялікага княства літоўскага, была нашай. І трэцяе, на чым бы я зрабіў акцэнт, гэта ўсё ж такі асаблівасць нашай Русі ад той Русі, якая знаходзілася па ўсходнюю мяжу Вялікага княства літоўскага. У мінулы раз мы пра гэта гаварылі, я ў дадзеным выпадку, не паўтараючыся, проста зраблю на гэтым акцэнт. Вось гэта тры пазіцыі, хаця гэтых пазіцый можа быць і менш, і у творчым працэсе мы вельмі часта звяртаем увагі і на іншыя рэчы. Але ўсё ж такі от цяпер, праектуючы вось гэтую гісторыю Беларусі, я б акцэнтаваў увагу менавіта на тры вось гэтыя аспекты. Дзякую, Александр, это вельмі цікава, гэтыя тры пункты. І тады ў мяне яшчэ да вас пытанне трошачку з іншай сферы, яно як бы актуальнае пытанне нашага часу, гэтага часу. У сярэдзіне студзеня сёлета сродкі масавай інфармацыі абляцела навіна, што нядаўні міністр замежных справаў Украіны Дзмітро Кулеба назваў Магілёў, Гомель, Пінск і Берасце гістарычнымі украінскімі землямі. І ён сказаў, гістарычна гэта ўсё нашы землі, это цытата. І дадаў, што за іх яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя змагалася Украінская Народная Рэспубліка. От пытанне, як беларусам рэагаваць і што адказаць Дзмітру Кулебу, і што гэта значыць наогул? Это значыць такі украінскі гістарычны наратыў, які ведаюць дыпламаты?
Ведаеце, Сергей, я не хочу каментаваць вось гэта вельмі легкадумнае выказванне, і вось чаму. Калі мы жадаем пастаянна жыць у непаразуменні, у канфліктах, у войнах, прыносіць на ахвярны алтар людскія жыцці, якія з'яўляюцца вышэйшай каштоўнасцю супольнасцю, мы павінны кожны раз нагадваць сваім суседзям о тэрытарыяльных прэтэнзіях. І, дарэчы, фактаў гістарычных, так званых гістарычных фактаў, які дазволілі аргументаваць свае прэтэнзіі, больш, чым трэба. Ведаеце, я мог бы прывесці вялікую колькасць прыкладаў, калі ты ці іншыя народы, дзяржавы маглі прэтэндаваць на нейкія тэрыторыі сваіх суседзяў, але я не хачу правакаваць спрэчкі, лаянкі, абразы, якія могуць прывесці да трагедыі, тому што нават невіннае слова, нават невінная мысль мае уласцівасць матэрыялізавацца. В любым выпадку я скажу так: няма такой краіны, няма такога народу на тэрыторыі Европы, Азіі, іншых кантынентаў, дзе той ці іншы народ не меў бы сваіх так званых гістарычных тэрытарыяльных прэтэнзій адзін да іншага. Ад гэтага, мне здаецца, дзеля таго, каб все ж таки захаваць сабе, сваіх людзей, мы павінны устрымацца. Дзякуй, Александр, за гутарку. Дзякую вам. На сувязі быў супрацоўнік Інстытуту гісторыі Польскай акадэміі навук, доктар гістарычных навук Александр Груша. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.